На контролі губернатора. На пачатку гэтага года ў абласны выканаўчы камітэт звярнуліся працаўнікі гомельскага прадпрыемства «Віпра». На некалькіх лістах амаль 130 подпісаў з просьбай дапамагчы навесці парадак на адной з гомельскіх вуліц. Людзі з дрэнным зрокам і слыхам вымушаныя былі дабірацца да працы сярод машын, вадзіцелі якіх спрабавалі адначасова аб'ехаць і пешаходаў, і шматлікія ямы. На аб'екце пабывалі нашы корэспандэнты. Для людзей з абмежаванымі фізічнымі магчымасцямі гэта было сапраўдным выпрабаваннем. Прайсці 700 метраў у патоку машын зможа не кожны здаровы чалавек. А калі дрэнныя слых і зрок, гэта ўвогуле праблема. Інжынерны праезд у Гомелі ў спіс асноўных вуліц не ўваходзіць, а таму асаблівую ўвагу яму не надавалі. Пасля звароту прадстаўнікоў ВІПРы ў аблвыканкам, як толькі дазволіла надвор'е, на дарогу выйшла тэхніка. Цяпер ехаць тут куды больш зручна, да таго ж, як мінімум раз на месяц сюды прыходзіць грэйдэр. І самае галоўнае для інвалідаў, для іх зрабілі тратуар. У наступным годзе тут плануецца пабудаваць новую сучасную дарогу, а таму работы праводзіліся з улікам ўжо распрацаванага праекта. И по поручению Гомельского областного и городского исполнительных комитета выполнили устройство тротуарной дорожки от существующей остановки общественного транспорта к предприятию ВИПРА, но с максимальной привязкой к существующему проекту по строительству новой дороги от улицы Лепешинского до улицы Советской. Вот. Ну, по планам, насколько я знаю, в следующем году есть такое поручение реализовать этот проект. Апрача таго, пасля звароту працаўнікоў ВІПРы адрамантавалі таксама дарогу на тралейбусным праездзе. Прычым толькі засыпка і дастаткова глыбокіх ямак на існуючым тратуары не абмежаваліся. Па просьбе людзей з абмежаванымі магчымасцямі зрабілі асвятленне. Цяпер гэты ўчастак, які самі працаўнікі называлі самым страшным у горадзе, стаў дастаткова камфортным. Зараз, дарэчы, разглядаецца магчымасць устаноўкі асвятляльных апор і ўздоўж новага тратуара па інжынерным праездзе. Але ў любым выпадку на прадпрыемстве ВІПРа зробленым задаволены. Рух ад прыпынкаў грамадскага транспарту да завода стаў сапраўды бяспечным. Работнікі унітарнага прадпрыемства ВІПРа па слуху благадарны главе, то губернатору, мэру города и администрации за благоустройство данной дорожки. Планируется еще осветить эту дорожку в весенне-зимний период. Сейчас изыскиваются возможности, чтобы благоустроить освещение. Алексей Сюнцюров, Сергей Нігеревич, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».